Цэлы дзень ад самай раніцы да позняга вечара валанцёры выратавальнага атрада «Анёл» займаліся пошукамі Валянціны Белаблоцкай. Добраахвотнікі абследавалі 15 кіламетраў берагавой лініі, каля 100 гектараў прыбярэжнай тэрыторыі, а таксама асобныя участкі дна ракі Мухавец. Записка была, к сожалению, она была предсмертная, как нам сказал брат, ее нашли. То есть женщина, она посещала сайты, которые посвящены суициду и, в частности, которые связаны с водоемом. Вот, исходя из этого, мы решили проверять сегодня реку Мухавец. На жаль, пошуки Валянціны Белаблоцкай не увянчаліся поспехом. Пока что явных следов еще не нашли. Были найдены элементы одежды, джинсы были найдены. Вядома, што на прапаўшай жанчыне ў момант знікнення былі штаны, але высновы рабіць рана. Каму на самой справе належыць знойдзенае адзенне, яшчэ трэба высветліць. А прыхільнікам лясных прагулак не лішняе ведаць. Паводле статыстыкі, менавіта восенню і вясной павялічваецца колькасць тых, хто губляецца ў лясах. Таму перад лясной прагулкай трэба абавязкова папярэдзіць аб сваіх намерах і маршруце блізкіх, зарадзіць мабільны тэлефон, а таксама ярчэй апрануцца. Ганна Галёта, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».